500 удараў па Беларусі ды поўны разгром эканомікі. Цярпенне лопнула. Рэзідэнцыя Лукашэнкі таксама ў спісе. Коля Лукашенко знайшоў сваё каханне. Яна была старэйшая за яго, ды прыйшла ў вайсковай форме. Расійскі мільярдэр збег праз Беларусь з мільярдамі з-пад носаў ФСБ ды КДБ. А серыйны забойца хаваўся ў Менску гадамі, пісаў дэтэктывы і ледзь не атрымаў прэмію. Захоп Беларусі Расеяй? Не, наадварот, Беларусь захопіць Расею, ці яе частку. Што? Так, Лукашенко ўжо прыгледзеў рэгіён, не Смаленск. Дыктатар пагражае Расеі, пакуль там раскол у Крамлі. Распавядзем. Урад паў, перамога пратэстаў, паўсюль хваляванне, урады падаюць у адстаўку. Ну а прэзідэнт Беларусі ў гэты час сустракаецца з Зяленскім, але ёсць нюанс. Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Добрый дзень, шаноўныя гледачы. Пачынаем чарговы прабел і, на жаль, апошні ў гэтым сезоне. Пачнем з добрай жа навіны. У Лукашэнкі збылася адна з яго галоўных мараў. В любой точке Украины и Беларуси я готов с ним встретиться и обсудить проблемы белорусско-украинских отношений. И может поговорить о перспективе. І сапраўды прэзідэнт сустрэўся з Зяленскім у Киеве, але ёсць нюанс. Прэзідэнтка. Недавно Лукашенко сказал, что президентом Украины до Беларуси уже час сустрэцца. Цікаво вийшло. Цікаво вийшло, сказал Лукашенко, приехала Светлана Тихановская. Туда ж Маша Захарова узбудзілася, ды стала пагражаць арэшнікам. Ды арэшнікамі Лукашенко умее пагражаць не горш за Захарова, ён жа крэпкі арэшк. Тым часам расійскія эліты зусім упалі ў адчай. Прачуваюць катастрофу ад вайны і спаду эканомікі. Шеф, все пропало, все пропало. Але Путін працягвае верыць у захоп Донбаса ды паход за Дняпро. Ну, Ленін таксама арганізоўваў быў паход за Віслу, але атрымаў па зубах пад Варшавай. Павінен і Путін атрымаць, нягледзячы на ўсе свае вучэнні і мучэнні, што нядаўна з Лукашэнкам правёў. Вось ён, галоўны вынік вучэнняў з макетамі ядравай бомбы. Лукашенко паабяцаў ні з кім не воевать. Ребята, вы не волнуйтесь. Мы не собираемся ни на немцев, ни на англичан, ни на французов нападать. Эммануэль Макрон аж не вытрымаў і кінуўся адразу да тэлефона, каб не дапусціць марш-кідок міністра абароны Віктара Хрэніна і кіраўніка генштаба апальнага Паўла Муравейкі да Ла-Манша. Лукашенко, дарэчы, абяцаў, што яны пабягуць, няхай і не да Ла-Манша, а толькі пакуль нарматывы. Ну, мы тебя проверим, может быть, в мае, может, в июне. Посмотрим. Все нормативы ты отработаешь. И генералы генштаба твоего тоже побегут. Вольфович впереди, а вы следом. Так калі яны пабягуць, таксама будуць беглыя. Атрымліваецца, Хренін стане беглым. Ай, здрада на здрадзе і здрадай паганяе. Хаця некалі і да Ла-Манша збіраўся сам Лукашенко ў лютым 22-го да пачатку ўварвання в Украіну. Пока они там развернутся и перешлют сюда какие-то войска, мы уже будем стоять у Ла-Манша. Нагадваем, каб Лукашенко дакладна не забыўся, а то апошні год ён усё па 3 разы паўтарае. Ці то каб чыноўнікі дакладна выконвалі даручэнні, ці проста 3 разы на шчасце, ці гэта 72-гадовы шэф забываецца, што гаварыў яшчэ хвіліну таму. Я вас заверяю, что никакого у нас желания и такой необходимости сегодня нет воевать с нашими соседями прежде всего. Конечно, няма жадання, бо Лукашенку прама сказалі, цяпер ужо не 2022 год. Нашыя суседзі, украінцы, не будуць глядзець спакойна на пролет расійскіх ракет з Беларусі ці спробу новага ўварвання на Кіеў за 3 дні. Камандзір сіл беспілотных сістэм Украіны Роберт Мадзяр Броўдзі папярэдзіў пра 500 цэляў у Беларусі. Гэта разбуруць усю эканоміку краіны. Акрамя вайсковых аб'ектаў, гэта ўсе рэзідэнцыі Лукашэнкі і месцы жыцця яго дзяцей і ўнукаў. Таму не дзіўна, что зноў загучалі железобетонные обяцанки-цацанки. Вот с нашей стороны вы можете быть железобетонно уверены, что втягиваться в войну с Украиной мы не собираемся. З вашага боку так зразумела гэта, але ж хто там Муравейкамі, Вольфовічамі і Крапянковымі насамрэч верціць як хоча.
Кручу-верчу, всех запутать хочу. Нездарма на сустрэчы з дэпутатам адной з партыяў Малдовы і былым яе прэзідэнтам Дадонам Лукашенко зацягнуў старую песню пра галоўнае, пра суверэнітэт і незалежнасць. Мы очень часто в последнее время слышим из разных источников о том, что Молдова готова стать чуть ли не частью другого государства. Хаця сам Лукашенко больш падобны на Дадона, толькі не на былога малдаўскага калегу, а на героя пушкінскай казкі. С молоду был грозен он, и соседям то и дело наносил обиды смело. Дарэчы, мы ў апошні час чуем, у тым ліку ад самога Лукашэнкі, што гэта Беларусь зноў намагаюцца зрабіць часткай іншай дзяржавы. Усім вядома, якой. Нельзя его куда-то засовывать даже в очень перспективную и развитую страну. Хіба гэта не прызнанне? Откровенно скажу, я как вообще человек, влюбленный в вашу страну, ты это хорошо знаешь, с ужасом это слышу и воспринимаю. Нагадала класіку. И что я в тебя стал сразу такой влюбленный? Лукашенко сёння той самы Папандопала, толькі замест Грыцыяна Пуцін. І Лукашенко спрабуе агрызацца. Нездарма ж праз Беларусь дазволілі збегчы расійскаму мільярдэру Александру Галіцкаму з-пад самага носу ФСБ, да яшчэ і прыхапіўшы з сабой мільярды рублёў. Няўжо Іван Церцель пайшоў супраць свайго расійскага калегі Александра Бортнікава? Што адбываецца? Нигде мы никому не нужны. А як зразумець чарговае прыніжэнне Лукашэнкам расійскіх гасцей, якіх ён сустрэў як сваіх уласных губернатараў? Я знаю, у вас проблем сейчас хватает. І Беларусь гэтымі праблемамі ўжо карыстаецца. Расейцы, якія да нас прыязджаюць, яны ж ад'язджаюць у поўным захапленні ад нашай краіны, разуменнем таго, што Расія магла б жыць не горш. Вось яна, пятая калонна Лукашэнкі. І той выдатна гэта ведае, і нават прыглядзеў ужо сабе рэгіён, які можна было б да Беларусі далучыць. І гэта не наша Смаленшчына. Што з яе ўзяць у плане рэсурсаў? Або Калінінградская вобласць, якую могли долучить до БССР еще при советах. Я часто говорю, когда приземляюсь, вот, или мимо лечу, я посмотрю на Татарстан. Это что, я уже к Минску подлетаю? Татарстан гэта ж і нафта, і тым больш татары ўжо ў Беларусі і так спрадвеку жывуць. Ці не для дапамогі братам-татарам Лукашенко муштруе сваю армію, каб у выпадку пачатку развалу Расіі накіраваць туды свой дэсант для абароны беларускага свету, тым больш што Казань ужо амаль як Менск. Але што яму тая Казань? Ён на старасці гадоў зноў на Маскву сабраўся. Нездарма ж Наташа Эйсман пахвалілася, што ў Лукашэнкі самы высокі рэйтынг. Пуцін вось, лічы, давёў сваю краіну да ручкі, таму расейцы і зайздросцяць беларусам. Самі на захад брэшуць, а вось у Менску мятуць спаліць заходнія брэнды. Ці гэта ў іх такое змаганне з захадам, каб увогуле нічога ад іх не засталося. Вы ж тут живете, вы же бестолковые, вы же не понимаете, в каком счастье вы живете. Такі вось імперскі гумар у расійскага гуру адносін. Да у меня мысль возникла захватить вашу страну, понимаете? Что прямо была маленькая такая территория, где добрые люди делают для меня сырочки глазированные. Имперский юмор, имперский юмор. Размечтался, кажучы па-расейску. Гэта Беларусь захопіць Расію, не верыце? Дык самі расейцы і не супраць. Вось якія гадзіннікі вырабляюць. Бачна ж, не Расія захапіла Беларусь, а якраз наадварот, а стрэлкі дык увогуле на месцы Масквы. Вось у такім ключы і варта разумець гэтыя бравады пра вайну і наведванне прысягі ў Печах. Але ж зацаніце, як пра Лукашэнку напісалі ягоныя ж прапагандысты. Можа, гэта ўжо пасланне Лукашэнку адтуль, з самага пекла, каб ведаў, што для яго не адна печ, а некалькі падрыхтаваныя. Абгадзіліся прапагандоны, самі ж вось і прызнаюцца. Дык так жа і ёсць, паглядзіце, у які ў іх прагляды. Мізер, дарэмна хлеб ядуць. І глядзячы на некаторых, не толькі хлеб. Вось узялі ды выдалі вайсковую таямніцу, рассакрэцілі месца вучэння. Усе ведаюць, дзе ў Лукашэнкі ракеты стаяць. Ці што там яшчэ ў яго стаіць, не стаіць. А яшчэ Лукашенко на гэтым тыдні ўвесь час казаў пра сапраўдных мужикоў. Я очень хочу, чтобы после службы этого короткого промежутка времени в вашей жизни вы были настоящими мужиками. І каб ні ў кога не ўзнікала сумненняў, нам показалі, што і Лукашенко таксама таго. И вот это все проходил. И ползал, и прыгал, начиная от учебного подразделения. Настоящий мужик. Толькі вось як быць зазаронкам ці гармтурам, яны ж не служылі, значыць, не мужыкі. Турдык увогуле падкаблучнік атрымоўваецца, ці падабцаснік. А Мікалай Лукашенко, ён жа таксама пакуль не служыў. Дарэчы, чаму?
Ужо гэтай восенню бацька можа вырашыць гэтую праблему. А то ў акружэнні ходзяць нездаровыя чуткі пра не толькі спартыўныя адносіны малодшага сына Лукашэнкі, яго першага і апошняга трэнера Дмітра Баскова, а па сумяшчальніцтву яшчэ і новага мільярдэра. Хоць мы, канешне, Мікалай, ніякім чуткам не верым. І заўважылі, што на Алёне Сыровай быў такі ж камплект формы, як і на табе. Так трымаць. Сырова нечым на малдаванку падобная, такая ж чарнявая, а малдаванак якраз вельмі любіў Александр Лукашенко ў маладосці. Магчыма, гэта сямейнае. Такой красотищи, которую белорусы все любили в Молдове, вряд ли найдешь в мире. Наогул, маладых дзяўчат кат Лукашенко любіць. Ласы лысы на іх, як кот на сала. Так, Зміцер, прывітанне. Так, это адзін з бонусаў, які ён атрымлівае ад сваёй бязмежнай улады. Як Зеўс з паэмы Тараса Парнаша. Хоць не маё то праўда дзела, ні след не можа і казаць, любіў ён цешыць грэшна цела, ды часам лоўка падгуляць. Вось адна з тых, з кім Лукашенка і любіць пацешыць цела, гэта Алёна Сырова. Так, яе Лукашенко і ў полі карміў, і сауну вадзіў. І можа яшчэ што рабіў, чаго мы не ведаем. А зараз вось у вайсковую форму апрануў. Гэта ён любіць, калі ў вайсковай форме, ці што? Ці, відаць, была Алёна не ў форме, а зараз вось у форме. А можа Лукашенко хоча сабе ахову стварыць з жанчын, як было некалі ў Кадафі. Няўжо Коля ўжо не давярае? Коля ж адзін з самых надзейных, галоўных. Ну, давайте паглядзім у сюжэце Змітра Лапача. Апошнім часам Колю ўсё часцей можна пабачыць побач з аховай Лукашэнкі. І форма ў яго адпаведная, ды і сам стараецца. Вушамі ледь не стрыжэ, вачыма страляе, аж са скуры вылазіць, каб нават волас не ўпаў з бацькавай галавы. Але да пары з бан ваду носіць. Вось убачыць, што ўжо можа пераняць уладу, паступіць, як Александр I з Паўлам I. Сам, вядома, забіваць не будзе, але кагосьці з табакеркай падашле. Тую ж Алёну. А што? Ёй же з маладым Лукашенком лепш будзе. Недарэмна ж маладжоны хочуць быць прэзідэнтамі. Хочу стать президентом. 30-40 миллионов. Тоже хотел бы президент. А што? Грошы, улада, дзяўчаты. Тыя ж у сваю чаргу мараць пра вялікія грошы. Ну, зарабатывать тоже от 2000. Долларов, евро. Евро. А прапагандысты як для Лукашэнкі стараюцца? Вунь нібы собаки апанавалі шведскага дыпламата. Видите, мы тут к вам пристаем. Где никакой свободы слова не хватает? Интернет свободно работает, ничего не блокирует. Это очень хорошо. Спасибо. Мигрантов на улице нету, а вот в Швеции проблема с этим, с мигрантами, да? Здаецца, яшчэ крыху і зубамі ў сцягно ўчэпіцца. А вось яшчэ адна патрыётка выскачыла нібы чорт з табакеркі. За Беларусь, за край родной, за наш могучий славянский род. Што? А рот у сапраўды магутны. Ніяк не горшы, чым у тых журналістаў. Ёй бы яшчэ крыху мазгоў, але навошта яны? Без іх у этой сістэме нават прасцей. Вось нядаўна знялі чарговы баявік. І зноў за дзяржаўны кошт. На гэты раз сцэнар напісаў следчы камітэт. Атрымаўся такі тэрмінатар па-славянску. Паводле іх версіі, у Польшчы мясцовыя паліцыянты ні з таго ні з сяго адкрылі агонь па 60гадоваму беларусу са Слоніма. Машыну нібыта прашылі кулямі, 29 адтулін. Сам кіроўца атрымаў цяжкія раненні ў галаву і канечнасці. Але далей пачынаецца чыстая фантастыка. Замест таго, каб выклікаць хуткую ці паліцыю, пенсіянер з прастрэленай галавой сам праязджае каля 500 кіламетраў да беларускай мяжы. А пасля яшчэ стаіць у чарзе на пераходзе. І польскія памежнікі так спакойна на гэта глядзяць. Едзе сабе чалавек у машыне, што выглядае як рэшыта. Ну і хай едзе. Але самае цікавае, следчы камітэт ужо пахвілінна аднавіў карціну, знайшоў усіх польскіх паліцыянтаў і цяпер абяцае ім жорсткую прававую ацэнку. Это значыць, польскія пракуроры яшчэ толькі разбіраюцца, а беларускія СК ўжо ўсё раскрыў. Хутчэй, чым знікненне Захаранкі, Ганчара і Красоўска, дзе за чвэрць стагоддзя так і не знайшлі вінаватых. Усё это нагадвае класіку жанру. Замах на Лукашенку подлёзна ў 1994. В 94-м меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Рэжысёры ў КДБ і следчым камітэце мяняюцца, а вось сцэнары так і застаюцца на ўзроўні цырку. Зміцер Лупач, прабел.
Як кажуть беларусы, цирк на дроце. Так, да рэчы, менавіта цырк і пачаў адным з першых пастаўляць маладых дзяўчат у ложак до Лукашэнкі. Яшчэ ў 90-х, якімі так любіць пужат Лукашенка. Ну вось, да пастаўляўся. Усю краіну ў цырк ператварылі. Ну а зараз жа гэтым цэлыя інстытуцыі хіба займаюцца. Нават адмысловыя конкурсы прыгажосці праводзяць пад Лукашэнку. Да слова, расейцы едуць у Беларусь не толькі за заходнімі брэндамі. Вось Семён Ярмолінскі, сын знакамітага шахматыста, займаўся серыйнымі забойствамі, а калі прыпякло, то каб не пасадзілі, купіў сабе падробленыя дакументы на Андрэя Міллера і ўцёк у Менск. Па ўсім свеце шукаў яго Інтэрпол, а ён сабе сядзеў ціхенька ў горадзе на Свіслач. Ад суму пачаў пісаць дэтэктывы, досвед жа багаты і ледзь не атрымаў літаратурную прэмію. А вось скончылася гісторыя недарэчна. Захварэў ён 3 гады таму на ковід і пабаяўся звяртацца да лекараў. Думаў, пранясе, але не пранесла. Цела ярмолінскага Міллера знайшла гаспадыня кватэры, тады ж знайшлі яго сапраўдныя дакументы і праўда выйшла на свет. Але ж іншы забойца вось колькі гадоў жыве ў Менску і нават дакументы не мяняў. Толькі вынікі выбараў раз на 5 гадоў падрабляе. Ніякі Інтэрпол яму не дае рады. У яго ж ёсць губазік, губопік па-іншаму. Вось знайшоўся нейкі гарадскі вар'ят, які ім нават оды піша. У Губопика, родного, много неотложных дел, а писать не просто слогом, занят важный чем отдел. Відаць, інтэлект у мужика так і прэ, аж ну ў галаве не змяшчаецца, ўсё вонкі выліваецца. Тым часам вялікія гарады ахапілі пратэсты. Пратэстоўцы запоўнілі цэнтральныя вуліцы і плошчы. Урад зышоў у адстаўку. Але ж гэта не ў Менску. Пратэстуюць у Мадрыдзе, у Сербіі, у Грузіі, у Балгарыі. Жах, што ў гэтай Еўропе робіцца. А Лукашэнку яшчэ ў яе і клічуць. Недарэмна, вось, з яе уцякаць пачалі. Вось нейкі паляк хацеў пералезці праз плот у лукашэнкаўскі рай. Але літоўцы не далі. Пабачылі, што з грашыма, дык пакінулі ў сябе. Як у знакамітай савецкай камедыі. Я буду жаловаться на вас в Большой Курулдан. А навошта ён увогуле лез праз гэты плот, скажыце вы мне? Ну ёсць жа безвіз! Ай! Тым часам Лукашенка атрымаў удар у псіну, прабачце, спіну. Дык ад каго? Ад таго, каго лічыў сваім сябрам. Дональд Трамп працягнуў яшчэ на год санкцыі супраць Лукашэнкі. Дык ці паляціць тады Лукашенка да Трампа і наогул, што будзе гэтым летам, куды ён будзе лётаць? І да чаго мы ўсе з вамі у выніку прыляцім? Пішыце нам у каментарах, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі, што былі з праграмай «Прабел», асабліва сталым гледачам. Гэта была адна з самых папулярных праграм у гэтым сезоне на тэлеканале «Белсат». Ну што, Зміцер, лета, час адпачынку, хай адпачнуць і гэтыя ўсе ідэолагі, кадэбілы, якія глядзелі, не давалі мы ім спаць нармальна, трэба ж справаздачы пісаць. Так, яны ад нас, мы ад іх. Добрага лета, сябры, дзякуй, што былі з намі. Дзякуй, Зміцер, дзякуй гледачам. Так, і мы з вамі развітваемся. Да сустрэчы восенню.